дзіцячыя нашы арэлі спыніцца яшчэ не паспелі. І жоўты сланечнік да сонца падобны яшчэ. Але, дэманструючы нораў, плыве апалонік да мора са стужкай вады, што па скуры асфальту цячэ. Так, что сегодня? Вялікае шчасце сёння і хорошы дзень напярэдадні Дня беларускага кіно. Атрымала я ўзнагароду. Аказалася, што я заняла другое месца ў конкурсе сцэнарыяў мультфільмаў. Вось, і сцэнарый, ён называўся «Калядная казка», ён на беларускай мове. Я зрабіла гэты сцэнарый са свайго верша дзіцячага. Вельмі прыемна. Цяпер у мяне ёсць дыплом, а самае галоўнае, ёсць перспектыва, ёсць надзея, што ўсё-такі мультик атрымаецца. І добры, хорошы мультик, які нашы дзеткі, можа, праз годзік убачыць, гэта будзе вельмі файна. Пісаць начала з самага дзяцінства. Пачала пісьменніцкай дзейнасцю займацца. Першая моя вялікая літаратурная спроба, сапраўды вялікая, гэта быў дзіцячы мюзікл, ён называўся «Страна гармонія». Ён быў пастаўлены ў Магілёве на базе дзіцячай эстраднай студіі «Вясёлыя ноткі». І там было маё лібрэта, поўнасцю песенькі ўсе мае. Правда, сцэнарый быў не мой, але нават тое, што я паўдзельнічала ў гэтым праекце, гэта дало вялікі штуршок да таго, каб я займалася літаратурнай дзейнасцю далей. Зараз рыхтуецца да выхаду мой раман, які называецца, кодавая назва ў яго «Чамадан з кракадзілавай скуры». Ён на беларускай мове. Гэта вясёлы, пазітыўны, аптымістычны, сучасны беларускі раман. Я спадзяюся, што ўсё-такі ён убачыць свет у надыходзячым годзе. Вершы, апавяданні, раманы я пішу па-беларуску. І гэта дзякуючы таму, што ў свой час я прыйшла ў «Маладосць», у рэдакцыю часопіса «Маладосць» да Вікі Трэнас, і яна сказала, што ў мяне атрымліваецца, і мяне ўзяла пад крыло літаратурнае прадмесце на чале з Людмілай Івановнай Рублеўскай. І з 2008 года я значна паглыбіла свае веды ў беларускай мове і зразумела, што вельмі камфортна сябе адчуваю, калі пішу па-беларуску. І цяпер усё, што я раблю у літаратурнай сферы дзейнасці, я раблю па-беларуску. Усе смяюцца, у мяне ёсць мара. Я кажу, у мяне ёсць мэта і ёсць мара. Так вось, мэта мая – гэта Оскара атрымаць за лепшы сцэнарый, а мара – гэта Нобелеўская прэмія па літаратуры. Ну, як кажуць, гэта чалавека вызначаюць яго мэты. З мяне цячэ сляза, не чутно, як мыш. Я шукаю рыфму на слова «яшчэ». Ты спіш. Ты не раскажаш мне, што прысніў. Выйду закрыць балкон. Суседка спытаецца, хто гэта быў? Я адкажу, сон. Суседка ўздыхне, мне б такія сны. Я выкіну змяты скумат. У мяне больш ніводнай няма прасціны. І сноў няма.